Кнігі без літар на камунікат.орг. Што не раблю, адны памылкі з прэс. Я сам сабе ўтвараю перашкоды, працуючы, калі патрэбны продых. І праца ў рэшце рэшт губляе сэнс. Збяруся і паеду ў зімны лес, дзе існуе гармонія ды згода, спакойна спіць знямелая прырода. У белай форме самы чысты змест. Не ведаю, ці дастаткова слоў, каб знікла спрацаванасць і маркота, а на душы з'явілася святло. Але я спадзяюся і прашу, лясная ціша, дрэвы і сумёты, на хвілю ацаліце мне душу.